Вітаю, шановное гаспадарства, навіны дня ў эфіры Анастасія Русецкая. Запрашаю. У Беларусь прыляцеў прэм'ер-міністр каралеўства Эсватыні Расал Дламіні. Дэлегацыю гэтай паўднёва-афрыканскай краіны запрасіў прэм'ер-міністр Роман Галоўчанка. Разам з кіраўніком ураду Эсватыні ў Менск прыбылі ягоная сястра, міністрка ўнутраных справаў і міністр сельскай гаспадаркі каралеўства. Урачыстая цырымонія падпісання камюніке аб наладжванні дыпламатычных адносінаў паміж Беларусю і каралеўствам Эсватыні адбылася сёлета ў пачатку чэрвеня. Тады бакі заявілі аб намеры развіваць гандаль і эканамічную кааперацыю, а таксама наладжваць рознабаковыя сувязі. У Эсватыні ёсць залежы карысных выкапняў, у тым ліку алмазаў, золата і жалезнай руды. Камітэт дзяржаўнага кантролю робіць маштабныя правяранні харчовых рынкаў. Ведомства шукае наяўнасць неабгрунтаваных пасярэдніцкіх структураў пры продажы айчыннай прадукцыі, а таксама завышаныя цэны. Апрача таго, на рынках правяраюць выкананне заканадаўства аб якасці і бяспецы прадукцыі, даступнасць гандлёвых месцаў і магчымасць продажу прадукцыі ўласнай вытворчасці. Пасля таго, як на загад Лукашэнкі ў Беларусі пачалі рэгуляваць цэны, рэнтабельнасць гандлёвых арганізацыяў знізілася да ніжэй за палову адсотка. Гэта адзін з самых нізкіх паказнікаў за ўсю гісторыю. Рост цэнаў пры гэтым не спыніўся. Паводле польскіх медыяў, следчыя, верагодна, атрымалі адбіткі пальцаў і ўзоры ДНК чалавека, які ў канцы траўня на мяжы з Беларуссю смяротна параніў польскага жаўнера Матэуша Сітака. Адпаведнае заключэнне следчыя перадалі ў пракуратуру. Раней польскія СМІ паведамлялі пра наяўнасць фотаздымку меркаванага забойцы жаўнера. Маўляў, у нападніка смуглая скура, таму ён хутчэй прадстаўнік мігрантаў, чым беларускіх службаў. Між тым, Рада міністраў Польшчы прыняла праект закону, што пашырае паўнамоцтвы польскіх вайскоўцаў, якія ахоўваюць мяжу з Беларуссю. Гэтак з крымінальнага кодексу выключылі адказнасць за ўжыванне ў асаблівых умовах зброі або спецсродкаў. У першую чаргу, калі вайсковец адбівае замах на жыццё, здароўе або свабоду пэўнай асобы, калі абставіны патрабуюць неадкладных дзеянняў. У гомельскай калоніі нумар 4 вакол Марыі Калеснікавай ствараюць інфармацыйны вакуум. Як распавяла вясне былая палізняволеная, якая сядзела разам з Калеснікавай, адміністрацыя калоніі забараняе жанчынам камунікаваць з Марыяй. З ёю заўсёды ходзяць ахоўніцы, нават у прыбіральню. Сочаць за Калеснікавай таксама іншыя зняволеныя, якія супрацоўнічаюць з адміністрацыяй. Экс-палізняволеная расказала, што некаторы час працавала разам з Марыяй на фабрыцы, але размаўляць яны не маглі, а толькі падмігвалі адна адной. Перад змяшчэннем у ПКТ летась у сакавіку Калеснікава трошкі паправілася, выглядала лепей, пасміхалася, але ўсё адно была схуднелая. Жанчына таксама ўзгадала, што адна зняволеная аднойчы папрасіла ў Марыі аўтограф на памяць, але Калеснікава праз магчымыя праблемы адмовіла. Ад самой Марыі Калеснікавай ніякіх вестак няма больш за год. Сёлета ў лютым споўніўся роўна год з таго моманту, як ейная сям'я апошні раз атрымала ад яе ліст. Краіны еўразвязу ўзгаднілі 14-ы пакет санкцыяў адносна Расіі ў адказ на яе агрэсію супраць Украіны. Новыя абмежаванні сярод іншага мусяць закрыць юрыдычныя шчыліны, якія Расія выкарыстоўвала для абыходу папярэдніх санкцыйных пакетаў. Выданне EU Observer са спасылкаю на праект дакументу паведамляе, што новыя санкцыі прадугледжваюць таксама абмежаванні на продаж расійскага звадкаванага прыроднага газу, экспарт гелію, доступ да тэхналогіяў падвойнага прызначэння і гандаль з крадзенымі ва ўкраіне творамі мастацтва. Паводле ж крыніцаў агенцтва Reuters, новы пакет санкцыяў еўразвязу змякчылі на патрабаванні Нямецчыны. Гэтак у абмежаванні не ўключылі палажэнняў, згодна з якімі дачынным кампаніям еўрапейскіх фірмаў, што працуюць за межамі еўразвязу, мусілі забараніць рээкспарт сваіх тавараў у Расію. Нямецчына, маўляў, прасіла час на тое, каб вывучыць наступствы такой забароны. Такім чынам меру могуць увесці пазней. Генеральны сакратар НАТО Йенс Стольтенберг заклікаў заходнія краіны аб'яднацца на фоне збліжэння аўтарытарных краінаў. Гэта адбылося пасля падпісання паміж Расіяй і Паўночнай Карэяй дамовы аб стратэгічным партнёрстве. Сярод іншага, дакумент прадугледжвае ўзаемную дапамогу ў выпадку агрэсіі супраць аднаго з удзельнікаў. Аўтарытарныя рэжымы, такія як Паўночная Карэя, Кітай, Іран і Расія, становяцца ўсё больш згуртаванымі. Важна, каб і мы
былі згуртаванымі як краіны, што вераць у свабоду і дэмакратыю. Такім чынам, НАТО цяпер яшчэ важнейшае, чым раней. Стольтенберг дадаў, што КНДР перадала Расіі велізарную колькасць боепрыпасаў. Кітай і Іран таксама запэўніваюць вайсковае падтрыманне ў яе агрэсіўнай вайне супраць Украіны. Адпаведна, НАТО мусіць больш шчыльна супрацоўнічаць з саюзнікамі ў азіяцка-ціхаакіянскім рэгіёне. Кіраўнікоў урадаў Аўстраліі, Японіі, Новай Зеландыі і Паўднёвай Карэі ўжо запрасілі на ліпеньскі саміт НАТО ў Вашынгтон. Мерседес, на якім Владзімір Пуцін і лідар КНДР Кім Чен Ын праехалі па плошчы Пхеньяну, быў нелегальна ўвезены ў Паўночную Карэю. Пра гэта піша выданне «Більд». Міжнародныя санкцыі забараняюць продаж Паўночнай Карэі любых прадметаў раскошы. Такія аўтамабілі выраблялі ў Нямецчыне ў 2005-2013 годах. У «Мерседесе» адкрылі рассоўны дах, Пуцін і Кім у лімузіне кабрыялеце праехалі стоячы, высунуўшыся ў люк шырынёю каля 1,5 метра. Масаваная атака дронаў на расійскія НПЗ. Сірэны паветранай трывогі ўначы гучалі ў Краснодарскім краі, Адыгеі, Бранскай, Растоўскай, Арлоўскай, Ліпецкай, Белгародскай, Курскай і Варонежскай вобласцях. У выніку атакі беспілотнікаў загарэліся аб'екты на нафтабазах Тамбоўскай вобласці і Адыгеі, на НПЗ і нафтабазе пад Краснодарам. Тым часам пажар на нафтабазе ў расійскім горадзе Азоў пасля ўдару украінскіх дронаў не могуць патушыць трэці дзень. У сваю чаргу Расія нанесла масаваны ракетна-дронавы удар па энергетычных аб'ектах у Кіеўскай, Вінніцкай, Днепрапятроўскай і Данецкай вобласцях Украіны. Вядома пра штонайменей 3 параненых у аб'ектаў энергетыкі ёсць пашкоджанне. Паветраныя сілы Украіны паведамілі, што гэтай ночы ім удалося збіць 5 з 9 расійскіх ракетаў і ўсе 27 шагадаў. У сераду праз Беларусь прайшоў навальнічны фронт. Найбольш стыхія праявіла сябе ў Зэльвенскім раёне. На жаль, не абышлося без ахвяраў. 43-гадовую жыхарку Ваўкавыскага раёну, якая разам з сям'ёй прыехала адпачыць на Зэльвенскае вадасховішча, забіла паваленае шквалістым ветрам дрэва. Ейныя дзеці і муж не пацярпелі. Паводле МНС у Гарадзенскай вобласці панеслі страты 6 населеных пунктаў, пашкоджаныя дахі 47 жылых дамоў. Дрэвы падалі на аўты, праезныя часткі і чыгуначныя каляіны таксама ў Менскай, Магілёўскай і Віцебскай вобласцях. Перабоі з электрычнасцю закранулі больш чым 500 населеных пунктаў па ўсёй краіне. У Менску прайшла моцная залева і град. У Менску ў новым навучальным годзе выпрабуюць адзіную школьную форму, створаную Беллёгпрамам. У будучыні ў яе магчыма апрануць усіх сталічных школьнікаў. Фотаздымкі капсульнай калекцыі з'явіліся на сайце Камітэту адукацыі Менгарвыканкаму. У асноўную калекцыю ўваходзяць спадніцы, нагавіцы, сарафаны, бомбары, пінжакі і камізэлькі. Усё ў цёмна-сіняй колеравай гаме і адзіным стылі. Дадатковыя элементы кашулі, гольфы і абутак трэба будзе падбіраць самастойна. Паведамляецца, што да пілотнага праекту далучыліся 20 менскіх школаў. Калі глядзіце гэтае выданне ў Ютубе, заклікаю ставіць лайкі і каментаваць. Для вас працавала Анастасія Русецкая. До сустрэчы заўтра.